Прывітанне, Яначак. Чаго паклікаў? Каханая, стань маёй жонкаю. Ой, Янка, яшчэ рана. Татка мяне не адпусціць. Я ў яго адзіная дачка. Ён не дазволіць выйсці замуж за чалавека, бяднейшага за яго. Ганачка, я атрымаў ад прадзеда ў спадчыну кавалачак зямлі. Адпраўляюся туды, каб паглядзець. Кажуць, цудоўныя мясціны, зямелька ўрадлівая. А калі вярнуся, згуляем вяселле. Толькі дачакайся мяне, калі ласка. Я дакажу твайму татку, што змагу забяспечыць нам годнае жыццё. Вазьмі мае гуслі. Калі ты зайграеш, я буду адчуваць гэта сэрцам. І пайшоў Янка шукаць той зямлі. Доўга ці коратка ішоў хлопец і натрапіў на непраходнае балота, а вакол такая цішыня. Вось табе і спадчына, вось табе і краявіды, і зямелька ўрадлівая, адно карэнне. Як тут працаваць? Балота краю не відаць. Карані паляцелі, можа, споўняцца надзеі. Эх, браткі, карані далі надзею, можа, мясцовасць Корнадзю назваць. Прыгожа будзе выглядаць і гучаць. Васильковыя, сінія вочы, не пазнаць вашых дум таямніц. Калі вецер бярозу паточыць, дык і дуб нахіляецца ніц. Так і сэрца маё спаляцела. Зірк вачэй для мяне быў агонь. Стрэў на пожні яе з тварам белым. Стрэў і сціснуў далонямі скронь. З тых часоў у маіх вандраваннях сэрца сочыць блакіты вачэй і гучыць у напевах прызнаннях сіні колер званчэй і званчэй. Я не першы ў гады маладыя, калі сэрца крыніцай бурліць, заспяваў пра блакітныя тыя вочы, поўныя дум таямніц. Не шкада залатога дзяцінства, а цвітуць усё роўна сады, і на цяжкіх і лёгкіх гасцінцах чалавек толькі раз малады. Непрыкметна мінула 2 гады, і я вярнуўся за табою, Ганначка. На тым балоце, што я атрымаў у спадчыну, вырасла вёска, калосяцца нівы, а жыхары у падзяку пачалі празываць мяне панам Карначом. І будзем мы жыць у Корнадзі у шчасце і багацці.